Кандрат Крапіва – гэта шырока вядомае, акружанае народнай любоўю імя прыйшло ў літаратуру праз досціп смеху, які цэлай ракой хлынуў з баек, сатырычных вершаў, што ўбачылі свет у пачатку 20-х гадоў. Стыхія камічнага, якая выбухнула ў крапівінскім таленце, была такой напорыстай, магутнай, што адразу забяспечыла паэту-сатырыку самую шырокую і ўдзячную аўдыторыю. Паэт-гумарыст і сатырык размаўляў са сваім чытачом на вельмі зразумелай і блізкай яму мове. Гэтая мова нібы увабрала, паяднала ў адно спрадвечную дасціпнасць вострых на язык людзей, якіх ва ўсе часы меў кожны сялянскі куток, усіх гэтых жартаўнікоў, перасмешнікаў, складальнікаў небывала дзіўных гісторый. Кандрат Крапіва. Крапіва. Є в мастацькім агародзе толькі марная трава. А якая? Смех да й годзе. Я пякушка Крапіва. Я расту вось там пад плотам, і не так давно зайшла, але многім абармотам рукі-ногі абпякла. Хто палез за агуркамі, хай той носіць пухіры. Мяне голымі рукамі асцярожна, брат, бяры. Хто сустрэўся бы са мною, дакрануўся раз ці два, дык той ведае ўжо, хто я. Я пякушка Крапіва.